Прывітанне! Вы на канале Гродно 1127. У фарным касцёле пасля рамонту загучаў арган. І мы вырашылі, што варта не абмінуць гэтую тэму і распавесці вам пра некаторыя арганы ў гродзенскіх касцёлах. Тым больш, што адзін з іх лічаць найстарэйшым у Беларусі. Цікава? Тады не пашкадуйце падабайку, падпішыцеся на наш канал і мы пачынаем. На пачатку распавядзем пра той самы арган у фарным касцёле, які вярнулі пасля рамонту. Ён не самы стары, бо яму нават няма 100 гадоў, але ён адзін з найбуйнейшых у Беларусі. Інструмент вырабілі ў 1937 годзе, хоць і вядома, што да яго ў касцёле быў арган ды нават цэлы аркестр, якія ўзгадваюцца ў дакументах яшчэ ў канцы 18 стагоддзя. Гэты інструмент вырабілі ў варшаўска-віленскай фірме Вацлав Бернацкі. Адметнасць гэтай вытворчасці ў тым, што ў тыя часы гэта была адна з 3 найбуйнейшых фірмаў па вытворчасці арганаў у Польшчы. Яна нават вырабляла арганы для Вавельскага сабора ў Кракаве, а таксама варшаўскай ды кракаўскай кансерваторый. Таксама ўбачыць арганы вытворчасці гэтай фірмы можна ў Вільні. Там яны размяшчаюцца ў кафедральным саборы, а таксама саборах святога Казіміра, святога Мікалая, святога Стэфана ды ў саборы святога Георгія. Таксама з гэтым арганам звязана адна гісторыя, згодна якой гэты інструмент першапачаткова размяшчаўся ў фары Вітаўта, а ў касцёл святога Францішка Ксаверыя яго перанеслі падчас Другой сусветнай вайны. Там яго нібыта размясцілі ў шафе ад папярэдняга аргана, нягледзячы на тое, што іх памеры не супадалі. Цікава, што гэтую гісторыю пацвярджае налепка ўнутры інструмента з пазнакай атрымальніка заказу, пробашч парафіі вайсковай. Гэты надпіс азначае настаяцель вайсковага прыходу, а менавіта фара Вітаўта ў міжваенны перыяд была гарнізонным касцёлам. Падчас рэстаўрацыі аргана ў інструменце выявілі сляды аскепкаў шкла, а таксама скразную адтуліну ад кулі часоў Другой сусветнай вайны. Але больш цікавая знаходка запіска, якую знайшлі пад палавіцай. На ёй было па-нямецку напісана: «Паважаны арганіст, вы можаце рэпетаваць тут у любы зручны для вас час». Парай словаў закранем арган у бернардынскім касцёле. Там першы падобны інструмент узгадваецца ў 1680-х гадах, але арган, які размяшчаецца там зараз, гэта самаробны інструмент, які збудавалі літоўскія майстры з частак зусім розных арганаў. Ёсць легенда, што адну з частак прывезлі аднекуль з Калінінградскай вобласці, а частка трубаў з аргана той самай фірмы Вацлава Бернацкага, які размяшчаўся ў фарным касцёле да таго, як на яго месцы ўсталявалі інструмент з фары Вітаўта. Заблытана, але цікава, праўда? А пакуль мы не перайшлі да самага цікавага, нагадаем, што больш гістарычных цікавостак з гісторыі Гродна вы можаце даведацца на нашых старонках у Інстаграм і Тэлеграм. А чалавек, які манціруе гэтае відэа, то бок я, буду вельмі ўдзячны за пару кубачкаў кавы, якімі вы можаце мяне пачаставаць на Buy Me a Coffee, бо на мантаж такога відэа можа сысці і цэлая ноч. Спасылкі пакінем у апісанні пад відэа. А зараз да самага цікавага і старога аргана, які размяшчаецца ў занёманскай частцы Гродна ў францішканскім касцёле. Яго лічаць самым старым у Беларусі, бо вырабілі яго яшчэ ў 1750 годзе. Яго аўтарам лічаць прускага майстра Мація Краеўскага, які зрабіў яго па фундацыі Канстанцыі Міхаліны Лазавой. У той час за яго заплацілі 3000 злотых, а за яго транспарціроўку ў Гродна даплацілі яшчэ 150 тымфаў. Гэта такія крэдытныя манеты. Вядома, што інструмент двойчы перабудоўвалі. Гэта адбывалася ў 1884 і 1988 гадах, але праспект, пярэдні бок аргана і некалькі сотняў труб захаваліся з 1750 года з гістарычнай маркіроўкай. Апошні грунтоўны рамонт адбыўся ў 2014 годзе, бо да гэтага інструментам не карысталіся працяглы час. Што важна, то гэта тое, што раней арганы выраблялі з разлікам на тое, што карыстацца ім будуць 60-80 гадоў, але некаторыя з іх захаваліся і да нашых часоў. Вось так гучаць гродзенскія касцёлы. Калі вам было цікава, то не шкадуйце падабайку і падпішыцеся на наш канал. А калі вы даглядзелі відэа да гэтага моманту, самы час распавесці вам навіны нашага каналу. Калі коратка, з наступнага тыдня будзе выходзіць ужо не адно відэа, а 2. Калі больш падрабязна, мы рыхтуем для вас новы праект. Ён будзе прысвечаны байкам і легендам Гародні. Гістарычна-дэтэктыўнае агенцтва юрыдыка ўжо актыўна працуе, і хутка вы зможаце пабачыць
першае відэа. Не забудзьцеся націснуць на званочак.